Добрый вечер, шановное господарство. З вами канал Свобода Премиум. Я Юрий Дракахруст, а таксама удзельнікі нашай сённяшняй перадачы палітолагі Арсень Сівіцкі. Арсень, прывітанне. Вітаю, Юрий. И Рыгор Остапеня. Рыгор, добрый вечер. Добрый вечер. Я нагадаю, что наши коллеги, наши эксперты, Арсень, кіраўнік Цэнтру стратэгічных і знешнепалітычных даследаванняў, а Рыгор, дырэктар па даследаваннях Цэнтру новых ідэяў, а таксама кіраўнік праграмы па Беларусі брытанскага Chatham House. Тэма нашай сённяшняй гутаркі – гэта, скажем так, папярэднія вынікі сустрэчы Александра Лукашэнкі і Владимира Путина. Хада гэтай сустрэчы, як, дарэчы, папярэдняй, была такая, што на пачатку яны абмяняліся некалькімі рэплікамі, где-то хвілін 10 яны пагаварылі, і потым сышлі там ці то на абед, ці то на перамовы. Дарэчы, па словах Путина, так можна зразумець, што, магчыма, Лукашенко там застанецца і можа і на заўтра. Ён его прапанаваў у мора пайсці. Вот, але моя прапанова все ж таки пачаць абмеркаванне нават з тых некалькіх словаў, якія былі сказаныя, напрыканцы якіх Лукашенко, не знайшоўшы нічога лепшага, працытаваў Сталіна. Нет таких вышыняў, якіх не ўзялі б бальшавікі. І мы возьмем, сказаў Лукашенко. Ну, акрамя гэтага сёе-тое было сказана. Арсений, на што вы звярнулі? Ну, мне падаецца, што перш за ўсё трэба адзначыць даволі такія кандовыя фармулёўкі, якія звучалі падчас гэтай адкрытай афіцыйнай частцы, і гэта сапраўды адбываецца не ў першы раз. І мне падаецца, гэта сведчыць аб тым, што змест перамоў, якія будуць праходзіць у закрытай частцы, вельмі істотна адрозніваецца ад таго, што мы пачулі. І з гэтых першых заяў вынікае, што на самой справе ніякіх праблем, якія датычацца перш за ўсё эканамічнага супрацоўніцтва паміж Менскам і Масквой, проста не існуе. Наадварот, ёсць нейкая пазітыўная дынаміка у гандлёва-гаспадарчым супрацоўніцтве, і таму як бы і не зусім зразумела, што яшчэ трэба абмяркоўваць. Таксама вельмі важнае тое, што як і пасля папярэдніх сустрэчаў не плануецца афіцыйнага падыходу да прэсы, прэс-канферэнцыі. Гэта таксама дае падказку нам аб тым, што будзе абмяркоўвацца вельмі далікатная тэма. З майго пункту гледжання гэта, безумоўна, вырашэнне беларускага палітычнага крызісу з дапамогай так званай палітычнай ці канстытуцыйнай рэформы, якая, на мой погляд, усё ж таки захоўваецца ў парадку дня Крамля, хоць, можа, Масква і не так актыўна гэтую тэму педалюе, ну, як мінімум, на такім публічным узроўні. Ну, я ад сябе скажу, на што я звярнуў увагу. Ну, на тое, напэўна, все звярнулі увагу на гэтую самую валізку, якую Лукашенко привёз, вось, і сказаў, вот, Владимир Владимирович, тут все секреты, так думаю, вся правда про этот самолет и про Протасевича, там все вам передам, все расскажу по всей шчырасці.
Ну, это блізка даволі смешна выглядала. Другі момант гэта калі Лукашенко вот пачаў про этот самолет распавядаць, прэтэнзіі захаду прад'яўляць, что когда вот в коронавирус мы вас возили, ратавалі, а вы с нами вот так вот. І цікаво, что Путин его подтримал, сказал, да, вот что же это такое, вот была ж ситуация с самолетом Эва Моралеса, тогда цішыня, а зараз вот. То есть ён его все-таки так ці інакш падтрымаў. И еще один момент, что ободва в каких-то таких, что называется, пастельных тонах, таких расслабленных, говорили об интеграции. Путин сказал, что ну, мы как-то поняли, что не треба спешаться, треба так поступово, покроково. И Лукашенко так само, да, мы как-то вот переконались, что спешаться, самое главное не спешаться, не спешаться. Там, ледь не заснули ободва, когда говорили про интеграцию. Ригор, и ваши назирания, ну, за вот этими репликами, на что вы звернули увагу и какие высновы из этого робите? Я думаю, что вы все ж таки сказали даволі шмат уже рэчаў, так, я, можа, некалькі паспрабую дадаць. Я думаю, то, что все ж таки варта сказать, что это Лукашенко поднял этой все темы, так, про Ryanair, про ціск захаду и так далее. Да? То бок Путин пачаў что товарозварот расці на 18,4%. Это як он завжди на всех, так сказать. Да. То бок ён традыцыйна пачаў з гэтага, як бы, і нібыта гэтага не існуе, да? Гэта ўжо пасля сам Лукашенко перескочыў на все гэтыя тэмы. Конечно, то, что там, безумоўна, что варта падкрэсліць про тое, что про слово «мы», да, что вот Александр Лукашенко сейчас выкарыстоўвае «мы», что вось мы разом там стаім супраць захаду, то бок вось гэта там атасамленне такое, что мы побач, то бок раней жа ж его не было, ну, то бок да жніўня. То бок яно было таким крыху іншым, да, что в дачыненні да захаду, что у нас некая своя палітыка, там мы, может быть, не вельмі любім захад, но у нас некая своя. То бок теперь тут такая ідзе максимальное сближение, вот это палітычнае, падкрэсленне, что мы ж с вами как бы, ну, разом большевики, как бы, падкрэсленне вось гэтага досведу. Безумоўна, что кидается очи, что на самом деле Лукашенко, конечно, приехал по падтрымку, то бок вось гэтыя словы про Белавію весь час, да, что вось як яны поступили с Белавіяй, что нам теперь рабіць с Белавіяй, да, то бок вось гэта падкрэсліваецца увесь час, что ну, кризис-то у нас сур'ёзны, да, и как бы... И он, до речи, подяковал за то, что в Россию не пустили 2, по-моему, французских самолета, которые повинны были лететь праз Беларусь, они облетели, их не пустили, они вернулись во Францию. Да, безумоўна, шчыра кажучы, як бы, калі прыйшла вось гэтая навіна, то тады з'явілася, я думаю, Александр Лукашенко нейкая надзея, што, можа быць, гэта можна неяк адкруціць сітуацыю. То бок да гэтага ўсё выглядала для яго вельмі сумна. Цяпер ужо хоць нейкія мізэрныя шансы з'явіліся, што можна нешта зрабіць для того, каб усё ж такі неба не зачынілася, што каб Белавія магла нейкім чынам выконваць палёты. Усё ж такі хоць нейкія надзеі цяпер ёсць. Таму, или, может быть, еще додам вось апошняе от того, что вы казали, да, про вот эту повольность интеграции, что все сидят, все расслабленные, там, размовляют, ну, мы не спешаемся, не спешаемся. В принципе, я думаю, калі паглядзець на расійскі светапогляд, як яны цяпер бачаць ситуацию, дык яны не спешаются. То бок им теперь не трэба ничего натягивать на Александра Лукашенко, примушать его до чогось. Он все сам на себя натягивает. Кажется, так ты пропонуй, ну, мы готовы как бы что-то там зрабіць. То бок хочешь грошей, ему накажешь, так достань, ну, какую-то прапанову. Калі нема прапановы, ну, дык прычым тут грошы, как бы, і, адпаведна, яны ось у гэтым сэнсе, да, яны падкрэслююць нейкую свою такую ситуацию, что хочешь, ну так давай поговорим, не хочешь, ну ладно, как бы, это ж табе вырашаць всю эту ситуацию разруливать. Таму, адпаведна, яны, Россия, падкрэсліваюць, мне падаецца, что такую свою типа отрешенность, да, что ну, надо,
давай. Ну, нет, так нет. Ну, таму, адпаведна, яны захоўваюцца нашмат больш упэўнена, чым, конечно, захоўваецца Александр Лукашенко. Усе гэтыя чемаданы, ну, гэта выглядае, конечно, камічна. Ну, шчыра кажучы. Но в свой час, памятаеце, ён привозил в московские палате 4 меха бульбы. Ну, а тут чемодан привез с тепленьким. Некая майка. Да. Некая майка. Новое Да. послание. Арсень, ну а вот як вы лічыце, вот все ж таки, на ваш погляд, Лукашенко что-то пообещали, обещали потым, обещали гроши, обещали, вот справа тым, что с этими полетами ситуация не вельмі разразумелая. Да, вот 2 французских самолета не пустили, а самолеты, я не памятаю, іншых заходніх краін, якія таксама облетели Беларусь, пустили в Москву. И потлумачили, что те французские не пустили из неких там техничных причин, то есть вот такую линию, что мы за братов белорусов пащу порвем, так сказать, не пустим в Россию заходние самолеты, когда они будут облетать в Беларусь. Такой позиции нема. Вот як вы лічыце, з іншага боку рыторыка расейцаў, что да, вот беларусы, як бы мы их падтрымліваем, тое гаворыць і Лавров, і вот Путин, так сказать, падтрымаў, пригадаўшы гэты самолет Моралеса. Ну, а вот как бы раўнадзейнае, так все-таки они падтрымаюць Лукашенко? Мне падаецца, што у Крамля зараз няма ніякіх рацыянальных прычын, каб падтрымліваць Александра Лукашенко і увязываться у новую конфронтацию с Заходом за дзеянні Александра Лукашенко. Гэта звязана з тым, што рыхтуецца саммит Байдена і Путина, па-другое, расейцы зараз дасылаюць сігнал усім сваім еўрапейскім і атлантычным партнерам аб тым, што яны гатовы абмяркоўваць беларускі крызіс і шукаць нейкага выйсця з яго разам. І вось гісторыя пра гэтыя нібыта 2 самалёта, якія не дапусцілі у расійскую паветраную прастору, гэта як бы хутчэй трэба інтэрпрэтаваць як такі сігнал для ўсіх заходніх партнераў аб неабходнасці перш за ўсё абмяркоўваць тыя ці іншыя меры геапалітычнага ціску разам з Расіяй. І Масква дэманструе пры гэтым, што яна падыходзіць да гэтага пытання вельмі прагматычна, бо, як мы ведаем, ужо сёння усе гэтыя разрашэнні у такім працоўным парадку былі выдадзены астатнім еўрапейскім кампаніям, і проста трэба пра Беларусь размаўляць не толькі там паміж сабой у гэтым еўраатлантычным клубе, але таксама і з Масквой. І вось хутчэй я б такі месседж углядзеў у гэтай сітуацыі. Відавочна, што ёсць такая дзяжурная рыторыка аб падтрымцы Александра Лукашенко, але калі паглядзець на апошнія дзеянні і расійскага кіраўніцтва і бізнесу, відавочна, што Беларусь становіцца вельмі таксічнай для іх з аднаго боку. Вось наступныя пакеты санкцыйных межаў яны могуць запросто прадугледжваць і другаснае прымяненне санкцый, і такім чынам расейцы пападаюць у зону рызыкі за вельмі глыбокай ступені кааперацыі ў розных сектарах эканомікі. А з іншага боку, Расія, безумоўна, будзе выкарыстоўваць заходнія
санкцыі, каб яшчэ больш ціснуць на Александра Лукашенко і нават уводзіць свае абмежаванні супраць Беларусі, матывуючы іх якраз рызыкай другаснага прымянення заходніх санкцый, што мы ўжо бачылі па сітуацыі з нафтанам, і хутчэй за ўсё мы пабачым такую ж самую сітуацыю з беларускімі дзяржаўнымі аблігацыямі на маскоўскай біржы. Григор, и ваша оценка, ну вот есть такое меркование, что увогуле Лукашенко полетел в Сочи, каб прадухіліць сделку между Байденом и Путиным. И когда он выступал перед Палатой представников, коли вы памятаете, он, так сказать, рассказал свою версию, что Путин, мовляв, ему телефоновал и выбачался, что он с Байденом, значит, размовлял про Беларусь за спиной Беларуси. И тогда Лукашенко сказал, да хай они сюда приезжают. Может быть, уже я от себя на самолете РНР летел. Вот. А до речи Песков так довольно холодно отказал, что ну, это была фигура речи, фигура мовы. Вот Путин ничем не был виноват, ни в чем не был виноват Лукашенко. Але вот это вот эти вот лукашенковские эскапады, расповед про то, как почались запрошение у Менску сустрэцца Байдена и Путина, показывая хутчэй за все про то, что он этого перасцерагается. Але может быть и дарма, потому что, ну, ведаете, ну, мы ведаем позицию России, мы бачим ее ставление до Заходу, и власне внутреннее, як бы мовить, затискание гаек у России, якое отбывается параллельно белорусскому. Вся эта лукашенковская риторика, мы разом с Россией, мы тут будем вас оборонять, а вот Заход наш ворог. Ну, а может и сапраўды не пойдзе Путин, бы никогда не шел ни на какие вот такие, як бы, великие проекты относно Беларуси. Так ваш прогноз, Григор? Я думаю, что, безумоўна, Александр Лукашенко вельмі хвалюецца на гэты конт. Ўсё ж таки заўсёды ёсць не пагроза, што нешта магчыма, так? Паколькі Александр Лукашенко не можа залезці ў галаву амерыканскай адміністрацыі, залезці у тое, што думае Байден адносна яго і гэтак далей. Таму што тут пытанне ж цэны, так? Калі б Захад прапанаваў нейкую цэну, такую, которую бы Россия бы сподобалась, ну, все было бы магчыма. Потому что все ж таки Александр Лукашенко токсичный человек. Мы все ж таки можем сказать, что это ж теперь отбылося с Заходом. Недавно это было зусім з вагнеровцами, да. Можно уявить себе, что это, в принципе, не апошняя дзіўная рэч у выкананні Александра Лукашенко. Тому как бы его на токсичности, она как бы не снижается с цягам часу. І, в прынцыпе, калі бы Заходу нешта прапанавалі, Захад нешта прапанаваў, там, змяншэнне санкцый, там, нейкія іншыя палёгкі, то, в прынцыпе, Россия могла бы задуматься. З другого боку, я не думаю, што Россия збіраецца рабіць нейкі дзіл, нейкую сделку, потому что, банальна кажучы, мы не бачым ніякіх індыкатараў гэтага. Мы не бачым падрыхтаваных нейкіх прарасійскіх палітычных сілаў. То бок, калі рабіць транзит, так транзит куды рабіць? То бок, нема палітычнага поля, которое было бы ясным, кому передаваць. То бок, гэта ж у любом разе это расійская каштоўнасць, расійская ўлада ў Беларусі, это расійская каштоўнасць, той, які цяпер ёсць. Нема чалавека, которому яго можна даверыць. І, адпаведна, я не бачу таксама падрыхтоўкі медыйнай, так? То бок, нема медыа ўнутры краіны. І, ў прынцыпе, ну, нема вось індыкатараў, которые паказалі, вось, што Россия па-сур'ёзнаму рыхтуецца да нейкіх істотных зменаў у Беларусі. То бок, яны, як, у прынцыпе, як все старыя такія аўтарытарныя рэжымы, яны працуюць на захаванне вось нейкага статуса-кво без асаблівых гульняў. И тому увязываться, я думаю, что они бы не хотели по той простой причине, так можно же и проиграть. То бок,
калі ты прайграеш гістарычна, так, ну так ты ніякай адказнасці за гэта не береш. Ну, ты нічога не зрабіў. Владимир Путин прасидзіць до 24 года, умоўна кажучы, калі Беларусь нейкім бокам там перайдзе там на бок захаду ў 2030, дык гэта Владимир Путин не будзе вінават. Але калі цяпер ён увяжацца ў нейкія здзелкі, па выніках якіх Беларусь пераарыентуецца на захад, ну, гэта як бы вельмі такі сумны вынік будзе яго надзейнасці. Тым больш, калі есть там прыклад Молдовы, которая увесь час что-то імкнецца нейкім бокам до захаду прилепіцца. Ёсць Украіна, которая ўжо абрала шлях до захаду. І калі раптам тут яшчэ і Беларусь акажацца як бы такой, ну, гэта ўжо будзе занадта. Таму я думаю, што вось просто ёсць такі падыход, што ну, конечно, Александр Лукашенко токсичный человек, конечно, он вельмі специфичны, мягко кажучи, да, так можем сказать, что мало до яго даверу, але, в принципе, он от России никуда не денется. Вот уже теперь вот он будет там сидеть, увесь час просить об дапамозе, будет увесь час рассказывать про союзную интеграцию, рассказывать, какие россияне малайцы. І ў гэтым сэнсе, ну, конечно, не шмат чаго б хацелася ад яго атрымаць, но хоць нешта, так? А калі увязацца ў нейкую умоўную сделку, дык, ну, там вялікія рызыкі. Ці хочацца за іх брацца? Да і хто ў Расіі будзе за іх брацца? Калі взяць расійскі палітычны клас, ну, все ж таки, Владимир Путин – это старый авторитарный человек. Ну, ему не хочется за это браться. Министр замежных справ России, я не ведаю, ці он нават ще займаецца замежнай палітыкай, то бок ён ужо зусім как-то, ну, яго мало цікавіць замежная палітыка, в принципе. То бок нейкія ястребы, которые есть у адміністрацыі прэзідэнта, таксама наўрад ці яны вось гэтым цікавяць. Ёсць ФСБ, но ФСБ ёсць вельмі вузкі інтарэс, там нейкія ў сферы ваеншчыны, ў сферы супрацоўніцтва спецслужбаў, ды гэта, ў прынцыпе, і цяпер развіваецца. То бок мы бачым, што, ну, куда тут ужо ісці назад. Я бачу, што вы меня ўжо хочаце перапаняць і задаць пэўнае пытанне Арсенію, так што я... Так, безумоўна, да. Арсений, вот пару тыдняў таму вы давалі інтэрв'ю нам і казалі, вот, загалоўка была «Американские и европейские санкции супраць Беларусі знаходка для Крамля». Ну, з тае пары санкцыі выраслі, што называецца, в разы. Тады яшчэ самалёты леталі, ну, а зараз вот, таким чынам санкцыі сталі яшчэ больш моцнымі, уже наўпрост еўрапейцы гавораць пра сектаральныя санкцыі і гэтак далей. Так гэтыя санкцыі будуць яшчэ большая находка для Крамля, і як Кремль ёй скарыстаецца? Так, сапраўды, як мінімум, калі паглядзець на тыя рэчы, якія абмяркоўваюцца зараз у еўразвязе, я маю на ўвазе санкцыі супраць калійнага сектару, а таксама супраць транзіта энерганосьбітаў праз тэрыторыю Беларусі. Вось гэтыя санкцыі цалкам адпавядаюць расійскім інтарэсам. Першы пакет супраць Беларусь-Калія дазваляе усталяваць нейкую раўнавагу на міжнародным рынку, якая была парушана якраз дэмпінгам з боку Беларусь-Калія. І наколькі мне вядома, расійская кампанія «Уралхім» і «Уралкалій», яны вядуць зараз у тым ліку лабісцкую працу як з партнерамі са Злучаных Штатаў, так і унутры еўразвяза, каб гэтыя санкцыі супраць Беларусь-Калія былі ўключаны. І па-другое, санкцыі супраць транзіту энерганосьбітаў праз Беларусь рэактуалізуюць два альтэрнатыўных расійскіх праекта. Гэта, перш за ўсё, «Паўночны поток-2» і гэта балтыйская трубаправодная сістэма 2, якія ў свой час праектаваліся Расіяй, каб пазбегнуць залежнасці ад
Беларусі і Украіны ў пытаннях транзіту. Таму хутчэй за ўсё, калі гэтыя санкцыі будуць уведзены, галоўным бенефіцыарам, безумоўна, будзе расійскі бок, і таму гэта яшчэ нават большая находка, чым вось папярэднія санкцыі супраць нафтавага сектару Беларусі. Рыгор, ну а вот як на ваш погляд, якія ёсць тут дылемы, якія альтэрнатывы у захаду? З аднаго боку, все тое, вот пра што гаворыць Арсень, ну, там сама ж разумеюць, пралічваюць. Але з іншага боку, я не выключаю, што яны могуць сказаць, калі б вы іх спыталі, там, спадара там Бурэля ці там спадара Ляін, они сказали, мы все это разумеем. Но вы зразумеете нас. Вот этот вот, так сказать, спадар захапіў самолет, захапіў человек. Завтра то самое отбудется, я не знаю, в Каире, в Рангуне, в Каракасе, еще где-нибудь. Но мы не можем этого допустить. Мы не можем этого допустить. Мы повинны его, так сказать, показать, короче, русской мовой, чтобы неповадно было. И вот какие у них есть дилеммы в этой ситуации? Рыгор. Да, я думаю, что эта дилемма сапраўды існуе. Я думаю, что все, что вы кажете, одно з того, что трэба безумоўна караць за такія паводзіны, безумоўна, гэта логіка ёсць, яна не звязана з Беларусью. Так? Яна абсолютно іншага прыроды, что за такія рэчы, за тое, што за псевдамінірованне самалётаў трэба караць. І гэта, в принципе, абсолютно лагічнае дзеянне, скажем так, ну, я яшчэ здзіўлена, што Александр Лукашенко гэтага не мог прадбачыць, што яно да таго ідзе. Але, ў прынцыпе, Захад ужо, пэўна, я думаю, усведоміў, што як выйдзе, так выйдзе, што вось у прынцыпе няма чаго гадаць. У прынцыпе, каштоўнасць ўсё ж такі Беларусі для Захаду не такая высокая. Александр Лукашенко все одно схиляется до боку России, потому что мы все одно бачим, ну, а где ему еще гроши брать? Он все одно находится в изоляции, он все одно будет туди звертатися, і он все одно йде, уже зараз йде поглиблення этого супрацовництва з військової сфери, супрацовництва поміж спецслужбами. Тобто, в принципі, заходники сядуть, так чого ми чекаємо? Ну, ось, що ми далі хочемо побачити? Ми вже бачимо, що... І, магчыма, яны задаюць пытанне, а як мы можем этот тренд прадухіліць? І ці прадухілім мы, калі не будем вводзіць санкцыі? Магчыма, они такое пытанне задаюць? Я думаю, что теперь есть такое меркаванне. Я не ведаю, наколькі оно ўжо, ведаеце, там, на самом версе, но есть меркаванне про то, что так давайте мы зробім так, что цена для России этих санкций будет такая огромная, что Россия скажет, да ладно, давайте больше не будем. Так, я тут крыху інакш гляджу на эту ситуацию, чым Арсень. Я думаю, что, безумоўна, ёсць некаторыя сектары эканомікі, у которых Россия вельмі шмат выйграе. Так, ну, самый выразны прыклад – это Беларусь-Калі. Так, его Урал-Калі заменяе, то бок гэта прямая перамога. Калі браць вось гэты авіапералёты, напрыклад, ну, тут уже перамога незразумелая. То бок аблетанне з Беларусі – гэта дадатковыя кошты. Як цяпер зрабіць функцыянаванне нейкіх пералётаў за Киевом. В принципе, это все некие додатковые рэчы, которые трэба выдаткоўваць. Плюс Александр Лукашенко зноў приедзе з чемоданом, пачне прасіць грошай. І трэба нейкім чынам ему гэта нешта даваць, нешта абяцаць. То бок гэта зноў как нейкі доўгі працэс, в который Россия уцягваецца, і яна думае, так навошта нам это все? То бок цяпер паглыбленую інтэграцыю рабіць таксама досыць складана, тому што ну неяк палітычна незручна, да і гэта доўгі працэс, ці як он хутка пойдзе, незразумела, так? Ну можна марыць пра нейкі агульны падаткавы кодекс, но але ну що таксама гэта доўгі працэс, ён не можа быць уведзены вельмі хутка. І то адзіную валюту ніхто не дазволіць увесці, так?
то Захад просто скажет, ну все, белорусская валюта больше не існує. Как бы, ми обіцяємо вас простори без валюти. То бок, ну, такі досить складані речі, якби, і тому уцягвацца гэта все ў Росіі палітычна так, да, палітычна так, але гэта выключна сыходзячы з таго, про што я казаў, што гэта старыя аўтарытарныя рэжымы, што іх задача шмат у чым, каб просто, што нібыта на нашай варце нічога дрэннага не адбылося. Мы Беларусь захаду не здавалі, калі трэба было, мы там нешта падкідвалі, але, ў прынцыпе, наша вот асноўная такая роля – гэта просто сидзець, падтрымліваць духоўна Александра Григорьевича. Калі ён прыйдзе з нейкім планам, ну, конечно, мы можем даць нешта больш. Ну, гэта зноў ж падкрэслівае вось гэта тое, што пра што мы сёння казалі, так, што мы не спяшаемся. То бок вы, калі хочаце, Александр Григорьевич, вы прапануйце нешта нам. Мы можам разглядзець прапанову, можа, нейкім чынам падтрымаем вас, але мы самі ўжо нікуды не бежим. Арсений, ну я так разумею, что вы не сгодны, что вы можете запярэчыць. Все-таки вот эта ваша формула, что санкции – находка для Кремля, а он этой находкой как-то может вот скарыстацца, каб не просто атрымліваць асалоду от того, что Лукашенко зараз цалкам ад іх залежны, ну как бы залежны, и вот как бы просто радоваться тому, что Лукашенко таки залежны. Мне падаецца, што галоўны накірунак скарыстання вось гэтымі заходнімі санкцыямі звязан з тым, што Крэмль будзе проста узмацняць свой ціск на Александра Лукашенка палітычны і змяншаць фінансавую дапамогу. І галоўны аргумент тут якраз рызыкі другаснага прымянення санкцый ўжо супраць Расіі за падтрымку Александра Лукашенка. І сапраўды Крэмль вельмі хвалюе гэтыя рызыкі. І таму вось галоўны сігнал, які ідзе зараз з Масквы, трэба неяк запрасіць там еўрапейцаў, амерыканцаў на перагаворы па Беларусі, вызначыць ну нейкі кансэнсусны сцэнар дзеля таго, каб умяшальніцтва ва ўнутраныя справы Беларусі не прывялі да ўжо ўзмацнення санкцыйнага ціску супраць Расіі. Крэмль зараз дасылае такія сігналы дээскаляцыі, перш за ўсё у адносінах са Злучанымі Штатамі, і тое, што Беларусь патрапіла ў парадак дня саміту Байдена і Пуціна, гэта не выпадкова. Звязана гэта не толькі з тым інцыдэнтам, які актуалізаваў беларускі крызіс, але і тым, што у прошлым годзе быў прыняты так званы акт аб правах чалавека, дэмакратыі і суверэнітэце Беларусі, які ускосна прадугледжвае магчымасць увесці новыя санкцыі супраць Расіі, калі Крэмль вырашыць скарыстацца гэтым палітычным крызісам дзеля таго, каб ці паглыбіць інтэграцыю ў межах саюзнай дзяржавы, ці ну, некай іншай форме ўмяшацца, каб прасунуць тут свае інтарэсы. Таму Крэмль зараз падышоў да той лініі, калі нават у Маскве разумеюць, што трэба дамаўляцца па Беларусі, каб пазбегнуць вось нейкіх негатыўных эфектаў. Таму мне падаецца, што здзелка па Беларусі яна цалкам магчыма, і для Захада, на жаль, беларускае пытанне будзе хутчэй такой разменнай манетай, каб прастымуляваць саступкі з боку Крамля па другім пытанням нейкай вось глобальнага парадку дня
які перш за ўсё хвалююць Злучаныя Штаты. А гэта і стратэгічная стабільнасць, і кантроль над узбраеннямі, і рэгіянальныя крызісы ад Донбаса да Афганістана, гэта новая іранская сделка, гэта стрымліванне Китая. Таму тут, на жаль, Беларусь не такі важны актыў для Злучаных Штатаў. Наадварот, хутчэй гэта актыў для гандлю з расейцамі. Добра, дзякуй вялікі, Арсеній, дзякуй вялікі, Рыгор, вы вельмі так шматбакова і глыбока это все асвяцілі, а нашим гледачам я прапаную далей сачыць на YouTube-канале «Свабода Прэміум» і ў тэлеграме «Свабоды», каб высветліць, чым же там все ж таки в Сочи у Путіна і Лукашэнкі скончылася. Дзякуй, да пабачэння.